Жанчына паведамляе, што знайшла дзверы доктара ў глыбіні будынка. Яна пастукала, і яе запрасілі ўвайсці. Яе чакаў кансультацыйны кабінет наўпрост, як у элітным шпіталі. Былі дзверы ў некалькі пакояў, адзін з якіх, яна бачыла, быў пазначаны як апарат МРТ. Другі быў пазначаны як стаматалагічны кабінет. У цэнтры пакоя стаяў пісьмовы стол, а за гэтым сталом той самы чалавек, якога яна сустрэла ў грамадскім парку. Жанчына не змагла выразна апісаць яго ў сваім паведамленні, толькі адзначыўшы, што мужчына быў апрануты ў лабараторны халат і што твар яго быў схаваны за хірургічнай маскай. Мужчына, не губляючы часу, узяўся за справу.